Усе разам усклікаюць, бо уласнымі вачыма бачаць, што Пан вяртаецца на Сіён. Трыумфуйце, усклікайце разам, разваліны Єрусалема, бо суцешыць Пан народ свой, адкупіў Єрусалім. Пан адкрыў святое плячо сваё перад вачыма ўсіх народаў, і бачаць усе межы зямлі збаўлення Бога нашага. Гэта Слова Божае. Чытанне паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўлялі калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці, і падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейнічаў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўнае, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў ён сказаў: «Ты сын мой, я сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, і ён будзе мне сынам». Калі ж зноў увядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Аллилуйя,
Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку, усё праз Яго сталося, і без Яго нічога не сталося з того, що сталося. У ім було життя, і життя було святлом людей, а святло світить у темры, і темра не агарнула Яго. Было святло правдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталося целом і пасялілася між намі. І бачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сённяшні урывак з Євангелія – гэта пачатак, пралог Євангелія паводле Яна, дзе сказана з самых першых радкоў: на пачатку было Слово, і Слово было у Бога. Гэтае святло, пра якое гаворыцца, гэта Слово і святло, пра якое гаворыцца у гэтым урыўку, азначае Пана Езуса, які існаваў заўсёды ад самага пачатку, але настаў момант, калі ён прыняў чалавечае цела. Для нас, а тым больш для ізраільскага народа, словы цемра і святло не проста абазначалі прыродныя з'явы, але былі сімваламі добра і зла. І таму Христос называецца святлом, святлом з вялікай літары. Кніга Быцця, першая кніга Бібліі, пачынаецца падобнымі словамі «на пачатку», і далей апісваецца стварэнне свету. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю, зямля ж была бязладдзем і пустэчаю, і цемра была над паверхняй бездані. І сказаў Бог: няхай станецца святло, і сталася святло. Потым апісанне стварэння свету гаворыць, што Бог убачыў, што ўсё, што ён стварыў, было добрым. Аднак гэтая дабрыня была разбурана, калі першыя людзі, Адам і Ева, узбунтаваліся супраць Бога, свавольнічалі і ўчынілі грэх. Потым у гісторыі чалавецтва надышоў момант, калі, як кажа прарок Ісая, цемра пакрыла зямлю і змрок народы. Каб развеяць гэтую цемру, патрэбна было як бы новае стварэнне. І прарок Ісая кажа ў іншым месцы: народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае над жыхарамі краіны смяротнага ценю, заззяла святло. Надышоў той момант, калі пастухі ноччу, пасвячы свае статкі, убачылі анёла, які сказаў ім: не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христос Пан.
Калі б для нас, нашай найбольшай патрэбай, была б інфармацыя, Бог паслаў бы нам настаўніка ці выхавацеля. Калі б мы мелі патрэбу ў нейкай асаблівай тэхніцы, ў нейкіх інструментах, Бог паслаў бы нам інжынера, вучонага. Калі б нашай патрэбай асноўнай былі б грошы, Бог паслаў бы нам эканаміста. Калі б нашай асноўнай патрэбай было б задавальненне, відовішча, Бог паслаў бы нам асаблівага артыста ці мастака. Але нашай найбольшай патрэбай з'яўляецца прабачэнне, таму Ён паслаў нам збаўцу. Мы запрошаны услухацца ў сваё сэрца і, як пастухі, ісці з ахвотай да Хрыста. Шукаць Хрыста ў Божым Слове, у Святым Пісанні, у ціхай малітве, у супольнай малітве, каб такім чынам дазволіць Хрысту адрадзіцца, ажывіць нашае жыццё. Святы Аўгустын аднойчы запісаў, што Маці Божа яшчэ перад тым, як зачаць Хрыста ва ўлонні, спачатку зачала яго ў сваім сэрцы праз сваю веру. І Касцёл у нейкім сэнсе таксама з'яўляецца Маці Хрыста, бо праз паслухмянасць Богу нараджае Хрыста для ўсяго свету. І мы таксама можам духоўна нарадзіць Хрыста іншым, калі выконваем святую волю Бога. Мы, як хрысціяне, ужо носьбіты Бога, і наш прывілей і абавязак несці Хрыста іншым праз пакорнае служэнне Богу і людзям. Дзяліцца Хрыстом з іншымі – гэта найлепшы калядны падарунак, які мы можам самі зрабіць альбо атрымаць ад іншага. Давайце знойдзем час, каб наведаць іншых у гэтыя дні Божага нараджэння, прынесці ў іх жыццё надзею, радасць, натхненне і наблізіць іх да Бога. Святы Леў Вялікі, разважаючы пра свята Божага нараджэння, запісаў: «Хрысціянін, памятай пра сваю годнасць, і цяпер, калі ты ўдзельнічаеш у прыродзе Бога, не вяртайся праз грэх да свайго ранейшага нізкага стану. Памятай, хто твая галава і ч'яго цела ты частка. Не забывай, што ты выратаваны ад улады цемры і прыведзены да святла Божага валадарства». Гэта Бог сёння збірае нас тут. З Яго дапамогай мы можам распачаць новы этап у нашым асабістым жыцці, у нашых сем'ях, у нашай парафіі. Дазволім Хрысту дзейнічаць у нашым жыцці не толькі сёння, але кожны дзень нашага існавання. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
Мы вызнали нашу веру у прысці Езуса Христа, а цяпер узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці святога Касцёла, каб яны ахвотна слухалі Божае Слова і выконвалі яго. Цябе просім. Молімся за вернікаў нашай краіны, каб яны дачакаліся пабудовы новых святыняў там, дзе яны найбольш патрэбныя. Цябе просім. Молімся за ўсіх нованароджаных дзяцей, каб у будучым іх жыццё прынесла добры плён. Цябе просім. Молімся за сужэнства, якім пагражае развод, каб народжаны Христус дапамог ім прыйсці да прымірэння і ўмацаваў іх узаемную любоў. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і адары ўсіх людзей спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Народився Ісус Христос, князівка хвали. Хвала Богу на вишинях, супокой землі. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Глорія, глорія, in excelsis Deo. У печори були послі клінчать перед Ним. О Створителя познали у дитятку тим. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Глорія, глорія, in excelsis Deo. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Усемагутны Божа, у сённяшнюю ўрачыстасць прымі ласкава ахвяру, якая нас дасканала яднае з Табою і з'яўляецца выразам нашага служэння дзеля Тваёй славы. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові неабачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы.
Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, Осанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць у воскресення Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амин. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай
спокусу, али збав нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наши, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Jesúsa Христа. Царство и моц и хвала навеки. Пане Jesú Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, не будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго супокоем и еднасцю, які живеш и валадарыш на веки вечныя. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Ранку поможи, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку поможи, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. И скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'яєм. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокой на землі. І з покорой кланялися всі йому, отдали пошану Богу нашому. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокой на землі. Обвестил анёл святый об судах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вишинях, слава на вишинях, и спокой на земле.
Нясуть анёлы пільна варту там, для дитяти і Марії з Юзефом. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Распознали в ней Мессию славного, Звавцу нам посланого ласкавого. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Молимся, просим Тебе, милосердный Боже, как народжены сёння Збавца свету, які учинив нас Твоими детьми, дав нам так само удел у житті вечным, які живе и владарить на веки вечные. Амин. Ласка, присядьте, послухайте об'яви. Двадцять 7 снежня у гэту пятніцу, пятніца актавы нараджэння Пана. У нашай архідыяцэзіі, згодна з рашэннем біскупа, дзейнічае дыспенсацыя, гэта значыць вызваленне ад абавязку устрымання ад спажывання мясных страваў. Такім чынам, той, хто будзе знаходзіцца на тэрыторыі архідыяцэзіі у Мінскай вобласці альбо Магілёўскай, можа, калі мае такое жаданне, есці ў пятніцу мяса, а можа не есці. Вернікі, якія будуць карыстацца гэтай дыспенсай, павінны памаліцца любымі малітвамі ў інтэнцыях папы Францішка. Дзякую за супольную малітву, віншуем вас са святам Божага нараджэння, занясіце радасць гэтага свята у свае дамы і месцы працы, асабліва людзям самотным, хворым, каб і яны адчулі радасць гэтай вялікай падзеі. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стираже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу.
А ты прославляй жыццёвы шлях выбраных слугаў тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшаючы Слово Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адры ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Зорка Вифлеємська над землею сяє, радостную веству людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Промень Божьей ласки на землю пролився, как Тебе дать счастье, спался